Кирило-Туровский. Народился Кирило-Туровский у 1113 году у старожитным Турове. Родный город Кириллы был столицей моцнага княства и одним из головных центров усходнеславянской осветы. У 10 гадоў яго аддалі на вучобу ў Нікольскі манастыр. Там Кирило-Туровский показал выдатные поспехи у навуках. Бацькі Кирилы-Туровскага былі заможныя, але багацце і слава яго не вабілі. Каб глыбей спасцігнуць мудрасць божественных пісаний, юнак прыняў манаскі чын. Надзеўшы рызу, малады Кирило займаўся прапаведніцтвам. У 1144 годзе ён стаў ігуменам Нікольскага манастыра. Кирило быў першым з усходніх славян монахам, які стаў пустэльнікам. Зачыніўшыся ў высокай вежы, што стаяла на прыпяцкім беразе, Кирило-Туровский маліўся і тварыў. Яго творы перапісвалі, чыталі і вучылі на памяць ва ўсіх усходнеславянскіх княствах. Аўтарытэт Кірылы быў настолькі вялікі, што ён быў пастаўлены епіскапам горада Турова. У той час паміж княствамі вялась міжусобная вайна. До Турова подступили Киевская, Полоцкая, Луцкая и Галицкая дружины. Епископ натхнял земляков Божьим словом и молитвою. Праз 10 тыдняў вораг зняў осаду и отступил. Неўзабаве Туровское княство вернуло все свои земли. Кирило-Туровский стал для земляков духовным лидером. На посаде епископа писал книги, будовал храмы. Карыстаўся вялікай павагай сярод простых людзей. Свой зямны шлях скончыў у 1190 годзе. Пасля яго засталося больш як 70 твораў. Кирило-Туровский уключаны ў сабор беларускіх святых. У Турове на Замкавай гары установлены помнік Кириллу Туровскому. Дякуй!